Посреди мостовой идут двое. Женщина с узелком и сумкой и девочка, вцепившаяся ей в руку. У женщины голова поперек лба перевязана, волосы растрепанные. Девочка лет 13-14, белобрысые косички, заплаканная, короткая пальтишка, на светлых чулках кровь. С тротуара их весело окликают солдаты, хохочут. Женщина бросается ко мне с плачем. «Пожалуйста, ради Бога, мой мальчик остался дома, он совсем маленький, ему только 11 лет, а солдаты прогнали нас, не пускают, били, изнасиловали. И дочку, ей только 13, ее двое, а меня очень много. Хотели стрелять, она не хочет идти за братом». Девочка, всхлипывая: «Мама, он все равно уже мертвый». Гэта цытата з успамінаў маёра чырвонай арміі Льва Копелева, удзельніка баёў ва ўсходняй Прусіі, які атрымаў 10 гадоў лагероў за гуманізм у адносінах да ворага, да немцаў. З вамі Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Гэта вельмі цяжкая для мяне серыя, але ўсё ж такі сёння мы пагаворым пра трагедыю жыхароў усходняй Прусіі, збольшага жанчын і дзяцей у 44-45 годзе. Што з імі сталася, куды і як яны зніклі. Калі вы палічыце гэтае відэа важным, не забывайцеся пра падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй. Ужо летам 44-го, калі саветы занялі Беларусь і Літву, ва ўсходняй Прусіі пачалася паніка. З Літвы цягнуліся бясконцыя караваны людзей, павозак, бежанцы. Усё жывое ішло на захад, каб уратавацца. Нямецкая прапаганда, канешне, казала, што трэба змагацца да апошняй кроплі крыві. Гаўляйтер Эрых Кох прыняў фатальнае рашэнне забараніць эвакуацыю цывільнага насельніцтва. Дарэчы, сам ён, які меў біцца да апошняй кроплі, па выніку збег. Першы населены пункт, уласна, Рэйха, логава врага, у які ўвайшлі саветы ў восень 44-го года, это Немерсдорф, зараз Маяковская, бо гэта Калінінградская вобласць. Немцы пасля адбілі наступ, вярнуліся і знайшлі стосы трупаў жанчын і дзяцей. Карл Потрек, адзін з жаўнераў, узгадваў, што ў стадоле убачыў аголеную жанчыну, прыбітую крыжам. Саветы згвалтавалі там усіх жанчын ад 8 да 84 гадоў. Мужчын адстралялі ці раздушылі танкамі. І гэта, як аказалася, быў толькі пачатак. На пачатку 45-го моцны наступ двух беларускіх фронтоў. Гэта больш за 1,5 мільёны салдат. Адзіны паратунак для людзей — гэта порт Пілау, сёння Балтыйск. Забароны на эвакуацыю? Да пофіг, ужо проста не да іх. Дык вось, адтуль яшчэ адыходзяць караблі на захад. Але каб дабрацца, трэба па лёдзе перайсці Віслінскую затоку, Калінінградскі заліў. Бежанцаў абстрэльвае і бамбіць авіяцыя. Людзі тонуць ці умярзаюць у лёд напалову. Тыя, хто трапіў у Пілау, шчасліўчыкі, яны маглі адплыць апошнімі караблямі, пакінуўшы ўсе пажыткі на беразе, багаж ніхто не браў. Але гэта таксама рулетка, бо перапоўненыя тысячамі бежанцаў караблі. Густав Адольф ці Штойбен спраўна пускаў на дно легендарны савецкі падводнік Александр Марынеску. Ну а тых, хто не паспеў ці згубіўся па дарозе, чакала страшная доля, бо пастка ўжо замкнулася. Тое, што адбывалася далей, у вершаванай форме, і ад гэтага яшчэ больш вусцішна апісаў Солженіцын у паэме «Прусские ночи». «Расступись, земля чужая, растворяй свои ворота. Это наша удалая едет русская пехота. Кровь за кровь и зуб за зуб. Девку в бабу, бабу в труп. Окровлен и мутен взгляд. Просит: тётя мих, солдат». «То-то міх» — гэта значыць «забі мяне». Пасля масавага згвалтавання, яшчэ і не першага, што яшчэ можа сказаць ледзь жывая жанчына. Самагубствы, у тым ліку масавыя, сямейныя, сталі нормай. Куды менш за Солженіцына вядомыя ўспаміны Льва Копелева, з якога я пачынала серыю. Ён баявы афіцэр, маёр, 2 ордэны. Дарэчы, габрэй, Леў Залманавіч, ніякага сантыменту да немцаў мець не павінен, але ён проста чалавек. І вось што ён піша. К вечеру въехали в Найденбург. В городе было светло от пожаров, горели целые кварталы. И здесь поджигали наши. На одной из боковых улиц под узорной оградой палисадника лежал труп старой женщины, разорванное платье, между тощими ногами обыкновенный городской телефон. Трубку пытались воткнуть. Даруйте, я не буду працягваць. Тую трубку і сам тэлефонны апарат рускія, магчыма, і не бачылі ніколі. Роўна як
дахоўку на кожным доме, люстры, гадзіннікі, ванны, каналізацыю. Бесіць, праўда? Адкуль вось у немцаў гэта ўсё? Награбілі фріца во всем мире, вот у них и много добра. Это цитата сослуживца Копелева. Носить по некалькі гадзіннікаў на руцэ ці на абедзвюх руках стала трендам. Майор узгадывае, што ў штабе чыталі загад Ракасоўскага за марадзёрства і гвалт расстрэл, але на месцах трактавалі па-свойму. Ракасовскому, может, и нельзя, а нам можно. І вось звычайны ландшафт таго часу. У пассажирского вагона труп маленькой женщины. Лицо укрыто завернувшимся пальто, ноги, круто согнутые в коленях, распахнуты. Тонкий слой снега и какая-то тряпка едва укрывали застывшее испоганенное тело. Видимо, насиловали скопом и тут же убили, или сама умерла и застыла в последней судороге. Копелеў добра размаўляў па-нямецку, таму мог выслухаць людзей. Вось бабуля, якая просіць, каб ён яе забіў, бо сын і зять загінулі на вайне, а дачку і ўнука учора забілі вашы. А вось бяжыць жанчына з разарванай на грудях сукенкай і крычыць: «Я полька, а за ёй гоняцца двое танкістаў. Маёр спрабуе спыніць гвалт, а вакол салдаты, яны проста ржут, бо маёр, якім здаецца, займаецца хернёй». П'яны скуласты танкіст урэшце выказвае сваё крэда: «Пусціць твою мать, я хочу бабу, я кровь проливал». І яшчэ страшней тое, што тых афіцэраў, якія заступаліся за жанчын, арыштоўвалі. Комбат гвардии старший лейтенант Саша Николаев из Горького был арестован за то, что застрелил сержанта, кавалера Ордена Славы, который пытался изнасиловать девочку-подростка. Арыштавалі і самога Копелева 5 красавіка 45-го году за пару дзён да капітуляцыі Кёнігсберга. Першы трыбунал яго апраўдаў, другі даў 3, а трэці 10 гадоў за прапаганду буржуазнага гуманізма. Артыкул 58. Измена родине. Малавядомы факт. Адступаючы, немцы пакідалі па сабе немалыя запасы алкаголю. Разлік быў такі, што рускія ўп'юцца і будуць горш ваяваць. Я не ведаю, ці горш яны ваявалі, а вось маральны стан быў там адпаведны. Па сведчаннях большасць гвалту рабілі акурат п'яныя салдаты. Ёсць лічба 2 мільёны згвалтаваных немак. Агулам, не толькі ўсходняя Прусія, наперадзе быў яшчэ Берлін, але ці толькі немак. Таксама поляк, бо наратыў такі: калі салдаты змагаюцца 3-й год за Польшчу, то маюць права на ўсіх поляк. Ці вось масавы гвалт у толькі што вызваленым лагеры Равенсбрук. Габрэйкі, полькі, францужанкі, жанчыны з СССР. Якая розніца? Зоф'я Посмыч запомніла з той масакры такія цытаты гвалтаўнікоў: «Я победитель, я герой». Калі рускія напіваліся, то шукалі жанчын. Лезлі ў дамы, каб іх знайсці. Жанчыны моцна плакалі. Моя цётка мела 9 па чарзе за один раз. Один салдат за другім. Атрымала такі моцны крывацёк, што не ведала, што з гэтым рабіць. Узгадваў Антон Тушынскі з Ольштына, які тады быў дзіцём, паляк, між іншым. А вось з успамінаў Агнешкі Куроўскай. Справа была ў вёсцы непадалёк Ольштына. На парозе аднаго з дамоў стаяла жанчына з-пад элка з дзіцём на руках, народжаным 6 тыдняў таму. Пры ёй 2 дачкі, 5 і 7 гадоў. Рускі салдат падышоў да яе, вырваў з рук немаўля, кінуў на ложак у хаце. Яе згвалціў на вачах дзяўчынак, а потым застрэліў. І немаўля не выжыла, не было чым яго карміць. Жанчыны ў вызваленых гарадах стараліся наўпрост не выходзіць з дому, ці смаравалі твары вуглём, што таксама не заўжды ратавала. А некаторыя ішлі да салдатаў самі. Чаму? Акурат, каб дастаць хлеба для дзяцей. І такіх гісторыяў проста безліч, толькі вядомых і запісаных, а колькі невядомых, бо не было каму іх распавесці. Ханс фон Лендорф, доктар, ва ўспамінах пісаў, што ў яго атачэнні не было такой немкі, якая б не была згвалтаванай. Адна з яго пацыентак, параненая ў галаву, ляжала ў коме. Яна была згвалтаваная незлічоную колькасць разоў, нават не ведаючы аб гэтым. І нават сярод гэтага кашмару ёсць сведчанні, якія проста немагчыма асэнсаваць. Іншы доктар, прафесар Унтербергер, прымаў роды ў шпіталі міласэрнасці ў Кёнігсбергу, калі прыйшлі рускія. Як толькі ён скончыў, жанчыну парадзіху сцягнулі з крэсла і пачаўся гвалт. Прафесар пайшоў у кабінет і скончыў жыццё самагубствам.
Ад 2 мільёнаў 300 тысяч немцаў на канец 44-го году ва ўсходняй Прусіі засталося на раннюю вясну 45-го ўсяго 400 тысяч. Гэта улічна з польскамоўнымі жыхарамі варміі і мазураў, якія сутыкнуліся з тым самым. Але самае страшнае, на мой погляд, гэта лёсы дзяцей. Пра іх я не тое, каб хачу распавесці, але лічу важным распавесці ў наступнай серыі. Напрыканцы, яшчэ адзін факт на падумаць. За 30 год да гэтых падзеяў рускі ўжо ненадоўга заходзілі ва ўсходнюю Прусію ў часы Першай сусветнай. Немцы іх выгналі і палічылі кожны спалены дом, кожнае паламанае дрэўца. Дык вось, гвалты былі, але рэдкія. Віноўных, у асноўным казакоў, каралі смерцю самі рускія афіцэры. То бок, расійскі афіцэрскі корпус яшчэ быў, былі правілы. І хапіла 30 гадоў, каб людзі здзічэлі. Почему многие наши солдаты оказались обычными бандитами, которые целыми сворами насиловали женщин и девушек на краю дороги, в снегу, в сене дома, которые убивали безоружных, все, что могли, забирали с собой, уничтожали, портили и жгли? Гэтым пытаннем без отказу задаваўся ў мемуарах Леў Копелеў. А як вы думаете, чаму? Пішыце ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.